І ён зноў увайшоў у сінагогу, і быў там сухарукі чалавек. І сачылі за ім, ці будзе аздараўляць у суботу, каб яго абвінаваціць. І кажа сухарукаму чалавеку: «Стань пасярэдзіне». Да іх жа кажа: «Ці ў суботу трэба добра рабіць, ці мо блага? Жыццё выратаваць ці загубіць?» Але яны маўчалі. Дык азіраючы іх з гневам, засмучаны асляпеннем іх сэрцаў, кажа чалавеку: «Выцягні руку». І выцягнуў руку, і рука яго ажыла. Фарысеі ж, выйшаўшы, зрабілі адразу нараду з ірадыянамі супраць яго, як бы яго загубіць. Затым Ісус разам з вучнямі сваімі адышоў да мора. І вялікі натоўп з Галілеі ішоў за ім, і з Юдэі, і з Єрусаліма, з Ідумеі, і з-за Ярдана, ды з ваколіцаў Тыра і Сідона велізарны натоўп, пачуўшы, што Ісус чыніў, сабраўся да яго. Дык сказаў ён вучням сваім, каб парупіліся пра лодку, каб вялікае мноства людзей не заціснула яго, бо многіх аздараўляў, таму піхаліся да яго ўсе, што хварэлі, каб дакрануцца да яго. І духі нячыстыя, калі бачылі яго, падалі перад ім, крычучы: «Ты сын Божы!» Ён жа строга забараняў ім выяўляць яго. І ўзыходзіць на гару, і кліча да сябе тых, каго сам хацеў, і прыйшлі да яго. І вызначыў 12, каб яны былі пры ім, і каб пасылаць іх прапаведаваць, і каб яны мелі ўладу аздараўляць хваробы і выганяць дэманаў. Пётру, як перамяніў ён імя Сімону, і Якуба Зебядзеевага, і Яна, брата Якуба, і надаў ім імя Боанергес, што значыць сыны Громавы, і Андрэя, і Піліпа, і Баўтрамея, і Мацвея, і Тамаша, і Якуба Алфеева, і Тадея, ды Сімона Кананіта, і Юду Іскарыёта, які выдаў яго. І ўваходзяць у дом. І сышлося зноў мноства народу, так што не маглі нават хлеба з'есці. І калі пачулі гэта сваякі, выйшлі, каб узяць яго, бо казалі яны: «Ашалеў». І кніжнікі, што прыбылі з Єрусаліма, казалі: «Мае Бельзебула, і моцай князя Дэманскага выганяе дэманаў». І Ісус, пазваўшы іх, гаварыў да іх у прыпавесцях: «Як шатан можа выганяць шатана? Калі царства раздзеліцца ў сабе, не можа ўтрымацца такое царства. І калі дом у нязгодзе, не можа ўтрымацца дом такі. І калі шатан паўстаў супраць сябе самога і раздзяліўся, не можа ўтрымацца, але прыйшоў яму канец. Ніхто, увайшоўшы ў дом асілка, не можа абрабаваць яго маёмасці, калі перш не звяжа асілка, і тады абрабуе дом яго. Сапраўды кажу вам, усе грахі будуць адпушчаны сынам чалавечым, нават блюзнерствы, якіх бы не дапусціліся.
Калі б, аднак, хто блюзніў супраць Духа Святога, той не атрымае адпушчэння навек, але будзе вінаваты ў граху вечна. Бо казалі яны, што ён мае духа нячыстага. І прыйшла маці яго і браты яго, і, чакаючы перад домам, паслалі да яго клікаць яго. Кругом яго сядзеў народ і казалі яму: «Вось маці твая і браты твае, і сёстры твае перад домам шукаюць цябе». А ён у адказ кажа ім: «Хто маці моя і браты мае?» І, паглядзеўшы на тых, што вакол яго сядзелі, кажа: «Вось маці моя і браты мае. Хто спаўняе волю Бога, той брат мой і сястра моя і маці».